Мястэчка Волковыск, Гродзенская область, Республика Беларусь. Ну вось я гляджу на вас и бачу, что вы, мусіць, хочете запытаться у меня, чему гэтае мястэчка так зовется, чему яно мае такую вось цікавую назову Волковыск. Дык я вам зараз, паважаны, распавяду. Расказваюць вось, што калісьці вось тут, на гэтых месцах, былі такія непралазныя балаты ды пушча. І вось у гэтых пушчах, кажуть, тут орудовала одна банда под кіраўніцтвам двух братоў Волока і Вісяка. Ну і, кажуть, занадта ж гэта такія хлапцы былі паганыя, рабавалі, забівалі, знішчалі, ратунку тут не было ад іх, баяліся людзі хадзіць сюдою. Ну і вось аднойчы з'явіўся ў гэтых мясцінах такі хлапец, якога звалі, хлапец быў гэта такі хорошы, харобры хлапец, наш, беларускі, звалі яго Завейка. Ну і вось Завейка перамог і знішчыў усю гэтую банду. А на іхнім месцы, дзе было логава гэтых бандюганаў, заснаваў паселішча. І вось паселішча гэтыя людзі называлі ўсё ж такі імем гэтых двух бандитаў. Паселішча Волока і Высяка. Ну, а пазней гэтае паселішча з цягам часу пачало называцца ўжо проста Волковыск. Вось такая, панове, гісторыя. Ну дык што, пойдзем ды заглянем у гэтае цікавае гістарычнае мястэчка. Шматлікія, панове, энцыклапедычныя даведнікі кажуць аб тым, што назову сваю Волковыск атрымаў ад гэтай вось рэчкі, якая працякае праз мястэчка. А рэчка гэтая завецца Волковыя. Ну, а чаму рэчка завецца Волковыя? Ну, ёсць такія людзі, якія кажуць, што гэта рэчка так завецца таму, што калісьці тут збіраліся ваўкі цэлымі зграямі і спявалі свае ваўчыныя песні аб жыцці, быцці. Таму, кажуць, такая назова «Воўкі выюць», «Волковыя». У Волковыску, панове, ёсць тры старажытныя гары колішнія. Адна вось гэтая гара побач называецца Муравейнік, на якой я стаю, завецца Шведская, і вось тая гара называецца Замчышча. І вось расказваюць, што першыя людзі, які пасяліліся, яны пасяліліся вось на той гары на Муравейніку. Пасля перайшлі вось сюды на гэтую гару. А вось на той гары яны пабудавалі замак яшчэ аж у 10 стагоддзі, таму што вось тут, панове, праходзіла якраз мяжа паміж славянамі і балтамі. І тут славяне трымалі абарону ад набегу ядзьвягаў. Ну, а вось гэтая гара, як яна раней звалася, вось я не ведаю. Але вось пасля паўночнай вайны, вайны са шведамі, яе пачалі зваць Шведскаю гарою. Ну, некаторыя кажуць, што, маўляў, шведы гэтую гару шапкамі насыпалі. Але справа тут у іншым. У нас на Беларусі некалькі шведскіх гор. І шведскімі іх называюць таму, што падчас паўночнай вайны шведы вось на такіх старых гарадзішчах ставілі свае лагеры. Таму гэтыя горы так і завуць і па сёння шведскімі горамі.
І вось калі у вялікім княстве літоўскім, панове, за вялікага князя стаў Ягайла, то ён, кажуць, захацеў, каб Ваўкавыск стаў ягоным уласным горадам. І кажуць, што ён так захацеў, таму што вось Ваўкавыск, ён знаходзіўся якраз на такім зручным шляху на Польшчу. А на Польшчы Ягайла меў сваю такую цікаўнасць. Раскажуць, што вось тут, на гэтым самым месцы, тут на горцы, стаяў замак. І вось адсюль, з гэтай гары, з гэтага замка, Ягайла да палякаў паслаў сваіх паслоў, значыцца з тым, што ён згодны ахрысціць Літву па каталіцкім абрадзе, але калі палякі абяруць яго сваім каралём. І недзе праз паўгода палякі прыслалі сюды вось у Ваўкавыск сваіх ганцоў з граматы да Ягайла, што яны згодныя, каб Ягайла стаў іхнім каралём і ажаніўся з польскаю каралевай Ядзвігаю. А яшчэ некаторыя гісторыкі кажуць, што менавіта ў Ваўкавыск палякі прывезлі Ягайлу карону, з якой жа ён пазней паехаў каранавацца ў Кракаў. Была тут, панове, яшчэ рэчка такая Нятупа. З балцкай мовы яна перакладаецца як амаль рака. Таму што, кажуць, рака гэта была шырокая, але даўжынёю была ўсяго-такі недзе метраў 800. І брала Нятупа свой пачатак якраз вось адсюль. Тут калісьці было вялізнае возера. Гэта возера было на ўзвышшы, а ўнізе вон там быў Ваўкавыск колішні. Ну і вось расказваюць, што недзе ў 1130-е гады вельмі моцныя ліўні ішлі. Недзе тыдні 2 ці 3 ішоў дождж. І Нятупу прарвала, і гэтае возера ўсё хлынула на Ваўкавыск. І Ваўкавыск проста змыла. Быў патоп, тут і шмат, кажуць, вельмі людзей загінула падчас гэтага потопу. І вось людзі праклялі гэту рэчку Нятупу і праклялі яны возера. І вось рэчкі Нятупы на сённяшні дзень не існуе. Ну, кажуць, ёсць невялічкі маленькі раўчачок. А старажытнае возера гэтае таксама высохла. І ад яго засталіся вось толькі гэтыя вось азёрцы, якія сведчаць аб былым велічы колішняга Ваўкавыскага возера. Ваўкавыск, панове, быў гаспадарскім месцам. Ну, гэта значыць, што над ім не было ўлады, а ніякіх магнатаў, самакіравання. А яшчэ кажу, што вось ваўкавыскія абшары былі лепшымі землямі ў вялікім княстве літоўскім. Але вось у 17 стагоддзі, панове, недзе на пачатку 17 стагоддзя, вось тут на Ваўкавышчыне прайшоў вялікі паморак, ну, эпідэмія, і памерла вельмі шмат людзей. Але вось не паспелі людзі адысці ад гэтай страшнай хваробы, і вышло зноў няшчасце новае. У 1655 годзе, панове, сюды увайшлі войскі маскоўскага цара Алексея Михайловича. І вось рускімі войскамі Ваўкавыск быў цалкам знішчаны. Тады ж быў знішчаны і Ваўкавыскі замак. І пасля гэтага ён ужо не адраджаўся. А пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай Ваўкавыск увайшоў у склад Расійскай імперіі. І вось Расійская імперія скасавала тут магдабургскае права і пачала ўводзіць свае новыя парадкі.